ты мне милый, забыть тебе не маю силы. Прошло у Паречи дён немало, яно ж не тешило Михала. Хоть тут мястинка гожа, мила, и так гарнула, так хилила к собе и лесом, и лугами, и старосветскими дубами. Да что краса без овладания, одно пустое порывание, у тьме далекий блеск зорницы. Все это скарбы чужаницы магната князя Радивила. А ты, покуль есть рухи сила, служи по нам, сбирай их крошки и ведай тьмяные дорожки. А где ж той выход? Где сбавенье из неволи тяжкой, сполонение? Один ян есть земля. Земля. Свой певный кут, своя роля. То наймоцнейшая основа и жить теперьшая умова. Земля не изменить и не здрадить. Земля поможет и дорадить. Земля даст воли, даст и силы. Земля послужит до могилы. Земля детей твоих не кине. Земля основа все ей чине. Бо так на службе допекли, что эта думка об земли запала у сердца назавсёды. Як промінь волі і свободи. Ну, брат Антоська, то як буде? Вже лучше діти в школці люди. Пора по нашим за науку. Однати школку їхню руку. Давай харчи, наймі кватеру. Я тут на дисік, на паперу став вилічать розходи, страту і кончив тим. Ліпше к собі в хату, не треба і кланяться Яхіму, нанять директора на зиму. Ну, хоч би Яську Базильова. Дамо рублів 3 і готово. А хлопець спритний до науки. Ну, Яська майстер на всі руки, як до щерпа, так і до книги. Але ці будуть хлопці слухати, каб не прийшлося часом нюхати йому ад вучнів своїх хвігі. Нехай осмеляться псялиги. А дяга гэта і на што? Я кацвянцую разов 100, як адлуплю 3 дні не сядзе. Тут в очі вниз спускає владя. Мо слово ставить смелость моя. Я бо ж забився, як ён знає. От ти розумний, ти все вмієш. А 5D2 не зрозумієш. Ну, ось директор вам глядеть. Все не познали, може, Яську? За книги зараз и за указку, бо гроши батькам не сметьте. Коли ж чего не зрозумеют, або не в часе задуреют, чи так чего подымут спречку. Став на колени и на гречку. А по сняданні за науку и не чекать не за пануку. А ты, директор, ведай дело. Припри их добрые кужаков. Капаш заенчил и заплакал. Кап у головах их кипело. Ну, что задумались, хлопяты? Неужо директор так заузятый, что будет право свое править? И на колени что день ставить? Ну что ж, побачим, помяркуем. А где кокпин не подаруем? Нехай одно кране за вухо. Як выйде он на двор, вся юха один без нас, як темно станет. Тады, что скажешь нам, Иване? Хоть и попал ты у неволю, али выконывай свою ролю, бо так и гонор ты свой сгубишь. Ну ты, Костусь, читать любишь? Люблю, але еще не умею.
Складу ніяк я не здолею. Ну, гэта, брат, ты мой полгора. Склады читать ты пойдзеш скоро, абы каб літары нам знаць. А на склады ўжо наплявать. А як Алесь? Алесь вучыўся, пісаць ён нават налажыўся. Што ўжо з мяне вы смяцеся? Калі што ведаў, то забыўся, бо ўжо даўно пісаць вучыўся. Ты ў школе быў, Алесь, паўгода. Пісаў на дошцы кучка мода? Пісаў. І конь, і вецер вее. Не, наш Алесь пісаць умее. Ну, гэта я-то трохі знаю. Хоць часам сам не расшытаю, што напішу. Такі пісака не расшытае і сабака. Псік! Дастаў сваю цятрадь старую. Вось, паглядзі, як я малюю. Вось гэта кучка. Гэта мода. А гэта конь. А тут калодка. А тут пісаў дзядзька Антось. Ён піша хораша нябось. Няправда. Можна падзівіцца. Ён штось пісаў тут яшчэ ўлетку, як браў кабылу на заметку. Калі ёй трэба жарабіцца. Ото беспамятны дурніца, бадай ты спрохся быў, тупіца. Ну што, навука аказалась не гэтак страшна, як здавалась. Ды толькі вось чым скутак дрэнны. Міхал жа сам крыху пісьменны і падлавіў во ён Алеся. У законе Божым, як у лесе, не цяміць хлопец нічагуткі. Адам і Ева, збойца Каін, разоў 15 ім аблаян. Але не маў ўсё таго скутку. Два словы скажа і запнецца. Бы галава чым там заткнецца, ну просто зробіцца як звон. Алеся лаюць за закон. Як тут зрабіць? І што парадзіць? Куды б закон мне той справадзіць? Згарэлі б вы былі нашаткі, парву нашэнт вас небажаткі. А што ж? Пакромсаць іх і квіта. Абы зрабіць тут шыта-крыта. Ненавісныя начаткі. Парву па самыя акладкі. Вось вам. Абрам. Ісак. І Яков.
Поплачьте вы, бо я уже плакал. Як быцам тут коты гуляли и штук таких навытворали своими гульнями и скоком. И скрынку ставить, а лезть боком. Треба ж борсда обуватися і з молодьбою поспішатися. А во, хто ж к ній так розкидав? Ой, що їх це далі буде? Скажіть, миленькі люди, мої ж ви родненькі матки, як розчвартовані начатки. Коти, напевно, що ж їх взяти, бо гетак бігають по хаті. О, батько встав на эту справу побачить дивную прояву. Все будет добро, коли тата не надто возьмется заузято. Не, треба устать. Устать, конечно. Вот так лежать, брат, небеспечно. Ах ты, холерина котяча! Ах ты, холерина котяча! Погляди, як за начатки плача. Якби я був ти і начатки, мілей і батьки, мілей матки. Нема ні Шима, брат, ні Хама, подрали у дребізги Адама, ніде не знайдеш Соломона, кот на хвосте понес Самсона. Тут, брат, Ісая і Агей, пророк Ілья і Єлічей. Постав тепер ти Богу свечку, за цеп бери ще ди за гречку, начатки ж суніть і під стреху. Я ж заходиться від сміху. А, как яны повыдыхали, чаму задачника не рвали. Даешь такие бог здарэнні, але не мне не трапляюць. Мене заўсёды абмінаюць. Хлопці, зараз дамо жару. Соб'єм посаду ще з пару. Снопи в радочок положили? Так. Так дяди ще вучили. К
каб каласы ды з каласамі, а да пярыла гузырамі. Ну, грымнем, хлопцы, каб звінела. Ну, пяць цапоў, пайшлі ў дзела. У лесе кожная мясціна. Лужок, палянка, баравіна, асобны твар і вырас мае. І хоць што-небудзь выклікае з таго, што памяць захавала? Так тут было ўсяго немала. Грыбы ўлетку тут цьма цьмушча, народ сюды ідзе гушча і гушча. І ось бывала, пан прыкажа, сюды пасходзіцца ўсе стражы і робіць цэлую параду, як дзе хутчэй зайсці ў засаду. І ўсё на гэтых людзей бедных. Ўсё з-за панутых ненаядных. Садзішся, ловіш. А другая і на білет рубля не мае. І мусіш драць з беднаты. І вінават не пан, а ты. Не гаспадар злы, кажа ўсякі, а гаспадарскія сабакі. Гудуць сапы ў гары праворна? Ідзе работа дружна, спорна! Аж падшыбае ўсіх ахвота, бо мае свой захоп работа. Глядзіш ты іх цяпер як вока, папруга ўжо не так далёка. Калі-ка ты іх зноў парвуць, то пухеры тут паўстаюць. Дырэктар сам свае ахвоты сюды ў гумно робіць налёты. О, Яшка хлопец працавіты і да работы страх сярдзіты. Таксама ў ладзе да работы больш, чым да кніг мае ахвоты. Та я ўжо з гэтым пагадзіўся. Што ж, да навукі не радзіўся. А восьма з меншых, што і будзе. Няхай яны ўжо ідуць у людзі. Зноў тая самая бядота. Зноў слёзы, крыўда і згрызота. І я аж наверу ўсім макам, абодвам кепска небаракам. Вось і кажу табе, як брату, закінем кнігі ў снег, за хату. Ты верую, а я на чаткі, і пойдуць іншыя парадкі. А будуць біць? То што паплачам, за тое ж потым мы паскачам. А тата кніжак зноў дастане. Ну што? І тым дамо мы рады, а там падыдуць і каляды, а там, дасць Бог, вясна настане. Эх, брат, які ты баязлівы, не бойся, костусь, будзем жывы. Не, брат Алеська, не рабі ты. Бо тата наш такі сярдзіты. Дык ты не хочаш? Не, баюся. Адзін і я, брат, адступлюся. Постой же, брат, постой, ваўчуга. Ужо ж спаткаю валацуга. Відаць, далі яму дзесь жаху, но, брат, міхась, не дай жа маху. Вось-вось пакажацца звяруга. Ды доўга гэта штось натуга? Няма. А быць ужо пара. Тьфу ты, што гэта за мара?
Так в очи жалостно глядеть, но вось даль бог шкода стрелять. Я еще раз бедного окрванулся, на спину раптом повернулся, завыл жалобно и коротко, и шух под лед-то, як колодка. И зникло все. Життё, змагання. І прагавітись полювання. Бадай яны былі згарэлі. І дзе чарты іх тут падзелі? Чаго ты шворышся, мармотка? Няма начатак. Зноў начаткі. Калі ўжо будуць ім канчаткі? Глядзеў за быльку. А ў пячуру? Падняў такую шуру буру, што хоць ты з хаты выбіраеш, і тых начатак адцурайся. Ну што раскіс і не ў гуморы? Мо іх забраў Марцін з каморы. Мартин недавночка с кватеры приносил некие паперы. Покинь, Михал! Покинь, я позже! Опамятайся, ж так можно! На смерть запишь неосторожно! Дышу бы не, Михал, свой гнев! Куды начать ты хотел? Без вопратки, босс! Бежить у снег простоволосы. Захлеў ён чэша без оглядки. А во яны! А во начатки! Прайшлі Піліпаўкі, Мікола. Дзянькі праходзяць больш вясёла. Гуляй, зіма, твая часіна, ды скора будзе палавіна. А там цяплом табе павее, а ў дзень і сонейка прыгрэе. Хлапцам прыелася вучэба. Цяпер калядак чакаць трэба, і думка іх не тым занята. Все болей ходзіць каля свята. Пагнуў вас снег, мае хваінкі. Эх вы, гаротныя начынкі. Эх, каб зямлі сабе прыдбаць і службы гэтая не знаць. Ды толькі вось дзе закавыка, купіць зямлю, купіць не лыка. Тут грошы трэба і не сотка. Эх, брат, рука, рука каротка, дзе ўзяць. І розум тут не змясціць. Але ўсё ж думку, Міхал, песціць, пад самым сэрцам яе носіць. І гэта думка зямлі просіць. І больш на ёй няма нічога. Ды хіба ж дзецям трэба многа. І нават я, калі прызнацца, даўно жыву ўжо ў сваёй хатцы. А гэта хата вось якая. Перш-наперш
Выгляд добрый моя. Стоить при речце те крыницы. На ёй две дымницы-близницы. А в окны светлые и подады. И броны в стенах вельми ладные. Хлявец, гуменца. Все там ново. И все докладная будова. При доме сад. Хоть не велички, да добрый сад, ни в одной дички. И тут навокал твое поле. Раздолье тут тебе и воля. Працуй, чуть с хаты только вышли. Але все это только мысли. Эх, это только мары крали. О, как я не правды стали. Ухает нечто, стреляет. Какая навальница. О, что ж тут деется на свете? Ша, тихо вы, не гомоните. Во-во, что? Чуете? Стреляя! Что это, хлопцы? Да не знаю. Неужо снявижа бьют гарматы? Куды ты? Кинулся до хаты. Ой, дядька, тетка, ой, дети, там что-то гремить, ну поглядите. А что? Чи чуете? Что это? Эх, Яшка, брат, иди комета. Пропали мы с кончения света. Идите в хату. Клича мати. Кори уже гинуть, гиньте в хате. Ну, дядька, годи уже смеяться. Самим нам трудно догадаться. Откуль ж, чего такие гуки? А ты ж выкладываешь навуки. И ими розум твой начинен. Ты это ведать сам повинен. Ну, Костусь, брат, зарабим брыдка. Тут штука проста, вочавитка. Неужо ж у вас не хопить клёку такое глупство расшалопить? По морде б гада у вас нашлёпать, тады б вы стямили навуку. Найшли причину того груку. Нагнали ж чарти вам занозу? Да гэта ж лёд рашыць з морозу. Во, малайцы. А вы што течли? Голу вам меншые поднечли? А е, якая мудрость гэта. Я её забыл, я третье лето. О, ты, Сальмон, у нас великі. Як на чытанне, так на лікі. А вот скажи, коли ты кемны, чему трашчить так лед надземный? Молчишь? То я вам растлумачу. Была поводка, это значит, вода по лузе разлилася, а потом ледом занялася. Мороз подскочил и причиснул. Вода ищ бегла, лед повиснул. Пустое место остается. И вось як глыза содрогнется, я на их грукне, як с гарматы. Ну, зразумели, небожаты? И я так думал. Яся звался. Да только выказать боялся. А я давно все это ведал, але молчал. Ты безун, дедов. Молчал бы лепш, да хоть шалопал, да меньше губою гэтой лепал. Не будет сенсу с тебе, хлопча. Уграй житье тебе затопша с твоей наукой гэтой разом. И будешь век ты каламазом. Ну что ж, и колы мазать треба. А бы який кусок мне хлеба. А вот и я питань не маю. Чакайте ж, я вас запитаю.
А что скажете зорка значить, якой никто мой не бачить? Я на маланкой мигатнется и сгасне. Где я надеется? То тайность Божья. Яго воля. Чаго мы, люди, мо николи не дознаемся, як треба? Бо то великая учеба. Чому? Дознаться мое можно, и, мабуть, ни при чем тут Божа. А певно ведая наука, что астрономией зовется. Откуль тут что и як берется? Замысловатая эта штука. А вось як будете учиться, то можно сенсу и добиться. И я... Что мать засмеялась? Сказать хотела, да сбоялась, як раз и к наш директор гэты. Коли створались Богом светы, позорцы светлые человеку назначил Бог святый спрадвеку. И она житем его керуя, и лёс его, и смерть пильнуя. Як я была еще малою, то дед, бываючи в настрої, часами вел оповедание об этом зорочном зниканні. И еще я казал, коли кто зможе, покуль не згасне служба Божа, задумать, что у момент блискання, того уще сповнится жаданье. Где твои? Кто чем заняты? Все порасходились из хаты. Михал у лес пошел ранютка робить звычайные обходы, а Антой же спать не мая моды. А як надарится минутка чащины вольной, ти святый день, ну хоть один разок на тыдень, иди на нем антинатони. Рыбак же дядька наш Антоний. Давай, давай, дождик на кропу. Сюди, девчатки, лезь у копу. Дай Бог на нашем гэтым груди на другий год костюм прибудет. Что не особо свой узор, своя посада и свой двор. Олесь! Сынок, идут коровки, бяжи худшей. Рассунь засовки, каб не штурхалися дарма. Ну, я лепш бегаю сама. Он дядька иди. Побегли дети. Забыли все яны на свете. Эх, брат Олесь, эх, Костусь. Владька! Вось был щупак. Усім им батька. Век я такого не забуду, але порвал мне падла вуду. И подчапил был нават справно. Ну, думаю, пожива славно. Тягну, а ён аж гневудильно. Ну, чуть не вырви его з рук. А толсты падла, бы я прук. И долгий ж, долгий, як цапильно. Щупак, брат, ёмкий, на полпуда. Але сорвался. Ах, паскуда! И натомил, як мае быть, и пастка уже с воды дырчить, як змей ворочая жанками. Ну, вось, он, вось, хватай руками. А потом брат Калер рванулся, все к черту. Вуды и кручок, пошел гулять мой щупачок. А я, брат, только облизнулся.
А хвошка да. С кружком и с дротом? Так он же сдохнет. Ну чего там? Шупак живучий, брат Юха. Так и живучий, да живуха. Ён 5 кружков глиней. Не знайся. Ты Яншура про их спытайся. Яншур их лужи, як орехи. А мне уся я, брат, ты у чехи, чтоб подчаплю знов Юху тую. Тады, брат, дудки, не спудлую. Уже снедать час. И полдень скоро. Да с гэтым батьком одно горе. Як пойде ён у лес той зранний, як цукор у воде растань. У щепку высок с той ходы, от сну отбился, от яды. Марыля! Угу, Татьяна! Угу, Марусья! Угу, Марьяна! Антоня! Пытался я у людей брать сёння на конт земли каля заблоння. Сама земля без гною тлуста, и надто родится капуста. А мак, а репа, морква, бручка, а бураки, гурки, петрушка, всяго, всяго, ну просто страх. Всё там расте, як на дрожжах, и речка есть, а рыбы, рыбы! Ось де Антось, брат, пожил ты бы. Ну, все выгоды каля бока. Таешь земли якраз волока, и вся земля в одним одрубу. И лес там есть наиболее дубу, а дуб расте на доброй хлебе. Не клопотился б там об хлебе. Другое дело волость близко, и то не дробная, брат, рыска. Там школка есть, а детям треба давно наука и учеба. А то растут на лес, вось глядя. Зерни, он дуб, який уже уладя. Посада, кажешь, вельми удатна. Чего там родится аж надто? Чому ж ее там не купляют? На нас те, что людцы чекают? Не бойся, люди не сидят. Земля не будет нас чекать, ни запустуя, ни сгуляя. А, певно, кожный это знает. Так як оно уже не было б там, тебе кажу я. А под плотом землю купивши не валялся б. Да як бы жил еще, не знался б ни с панской лаской, ни с панами. Жили б себе господарами. Тут хоть земли своей немного, але все ж лепее, як ничего. А что за счастье тут спытаем? Який прибыток мы тут маем? Тут справа не в своей сядибе, а у ладе гэтым уся злыбить. А як живешь, да не гадаешь, то и лихо того не зважаешь. Живешь? Лепишь, як наколуты. И ноги, и руки уздеты в путы, а потьме ветер, и все бухня, и все старанье твое рухня. А где деваться? Покукуешь, а век на службе не звякуешь. То як же быть нам с тым заблоннем? Давай, брат, думать, хоть сягодня, чи так, чи сяк. Каб дать параду и к одному прыщи уже ладу, раз назаўсёды, окончально. Вядома, служба рэч гадальна. А там за светом на чужбине ніхто тебе ой не прихине. А в гэтым пекле и тым болей непэўна жить под панской волей. Але с чого пачать, мой братче, бо невялікае багацце. И як ты знойдешь концы, ты, якали кишени у нас пустые. Ну, ты заглядываешь далеко. Да трохи хибить твое вока, вось гэта раз. А по-другое, у нас уже есть сёе тое. Ну, пляц земли на чверть надела, лечи под 1000 их смело. А там земельный банк поможет. Быка, корову продамо. Чего полохаться, дармо. Абы охвот умел не боже, а при жаданні при охвоте сам чорт не страшен у болоте. Як там будзе з той землею? Не хватиш голою рукою. Ой, не пэўна ўсё і невядома,
Так больш пільнуеце ще вы дом? Ну, вось кабетіна дзіўная. Ці ж мы зямлю сваю збываем? Мы на рахункі прыкідаем. Я так бираю. Выбраць час і аглядзець усё зараз. А там сама покажа справа, ці варту шуму ўся аблава. Старонка мила і багата. Народ жыве тут панавата, прынамсі, добра і заможна. Па ўсім аб гэтым судзіць можна. А тыя ліпы і таполі, такіх не бачыў мы ніколі. За много вёрст далёк відаць. Ну, дрэвы, нечого сказаць. Земля, брат, сілы много мае, такія вежы выганяе. Эх, брат, земля ўміраць не трэба, не пашкадуе табе хлеба. І людзі простыя, так ветлыя. І погляд добры іх і светлы. Все так павабна, так адметна, і все вітае нас прыветна. А на дворы не вельмі ладна. Все не і крашкі дана, не складна. А брэз страхі ідзе коса, крыва. І гэта стрэшка шылудзіва, то голы плех, то кучка моху. І все дзіравіць спатроху. І нават коміна шчарбата. Ну, адным словом, гора хата. Хаце можна раду даць і на свой густ пабудаваць. Наогул хата справа дробна, абы зямля была падобна. Сам гаспадар, кудлач заспаны, ідзе на стук неспадзяваны хадой уважнага індыка. Ці тут жыве Фядос Хадыка? Тут, тут. А скуль вы, мой васпаня, як падабаю, у такім стане пытанне я паставлю госцю. І хто такі сам яго госцю? Не пазнаю я штось па твару. Здалёк мы, пане гаспадару. Даведаліся ад людзей, што пан Хадыка дабрадзей сваю пасаду спродаць мае. Так, справа, знацца, такая. Ды вы з канём, то заезжайце. Вось тут пад клунію стаўляйце. Там за аўсянымі снапамі ядзяць тих мухі з камарамі. Ляжыце і кошаніна, і віка. Не агалеў яшчэ Хадыка. Пакрыўдзіў Бог мені сынамі, ядзяць тих мухі з камарамі. Нема сыноў, нема і падмогі, а сам не стаў слабы на ногі. Зямля ж тут, братцы, залатая, цаны яна сабе не мае. Але вядома, браці, мілы, тут рукі трэба, сілы, сілы, а іх нема, заўважце самі, ядзяць тих мухі з камарамі. І я скажу вам, па сумленню больш к гандлю маю нахіленне. Дык вось чаму я, яго госці, мае вы міленькія госці, і прадаю сваю пасаду. А сам за гандаль я засяду. Хадзім у хату, мае братцы. Не грэх было пасілкавацца, хаць верашчачкаю з блінамі, ядзяць іх мухі з камарамі. А мо б наперад, пан Хадыка, калі Фатыга невяліка, нам паказаў бы сваё поле. Ну што ж, вас, пане, ваша воля. Вось яна тут, вся валока, глядзіць на нас, як божжа вока. Вось паплавец мой, сена, піва. Я такое, браціки, надзіва, заправды к'есці будзе поп. А жыта, ну, не ўзнімеш сноп. Глядзіце, ржышча чараціны, не вашы мінскія націны, бо вашы мінскія пясочкі знаёмы добра мне, браточкі. Мясію ўласнымі нагамі ядзяць ціх мухі з каварамі. Земля раджайна, ох, раджайна. Гарох расце тут незвычайна. А грэчка, ну, лаза лазою. Ячмень, як лес, расце без гною.
Хто має здольність, сили, руки і господарські науки, то і озолотиться мужчинки, придбає хліба і скотинки, і буде жити він собі паном, і складувати гроші чистоганом. Живуть тут люди багачами, їдять тих мухи з комарами. Земля запущена у вас, пана, покрита скурою дірвана. А де уже пирник заведеться, змагання трудно зим дається. Хібеють довго ти його не. Плюнь, браток мой, плюнь, Антоні, годок, ну два того змагання, і пирнику не буде звання. Так гэта так. Я б мог згадівся. Але я ще той не родівся, каб на узьві вечір жить багато, і у дні будні, і справлять свята. Зроби землю з такої облоги. Раз год не станеш тут на ноги. Ну, то глядяте уже сами, едять вас мухи с комарами. Ну, як, Антось, твоє погляди на конто гэтые посады? Земля, брат, важна. Ох, земля, як сажа чорная ралля. Купляй, заплющивши хоч в очи. Де кольки грошей он захоче. Чи буде брат нам по кишені, бо щуплавати наші жмені. Заходьте у хату, калі ласка, бо вже готова і попаска. Сядайте ж, люди, кінявогі, ди посілкуйтеся з дороги. Поставлю я на стол бутельку, каб окропіть свою земельку. Я вас люблю, бо я хадыкай сам же мінський гарамыка. Посябраваць хочу я з вами, ядзяць вас мухи з комарами. І тільки вам, мої браточки, каб не дажыў я гэтай ночкі, хочу продать свою пасаду. А сам за гандаль я засяду, мои вы родненькие братцы. Хочу я сальником заняться. Так, так. 3000, Федосе. Что пальцем шморгаешь по носе? Так, значит, мыслю, разважаю. Минута ж важная, тяжкая. Во тихо стало, як у хате. Нехай так будет, пане брать. Антось, хай руки разнимая. Нехай же Бог вам помогая. Панами будете, панами, ядять вас мухи с комарами. Так, так, зробили и початок. 300 дадено в задаток. Неужо то правда, невероза? Неужо конец тебе? Погроза і вічний тиск під панським ботом, і страх знайти конец під плотом. Неужо то правда, а не сніння, і мара йде в ожиттявлення? Тепер нема назад відходу. Скидай з дороги перешкоду. А першим ділом справа пільна. Поехать треба в банк у Вильню. Навести справки. Все я тоя, все разрешение там якое. Я не заздрощу тим з вас, братці. Кого спрадвечные заклятия не порушали, не томили и тяжким каменем не били. И для кого весь этот свет есть одна есть олежки след. Тань не только добробыту,
где все проводится корыту. Я знаю, кончится дорога. Воно ж не бито, ночь облога сочить наш час а дня родження. Сляпими зренками затьмення. Дороги, вечные дороги, не вечно ж ходить по вас ноги. І горе у тим, хвороба гэта давно уже тянется. Не з лета. И вот им вот тут ее сила, что незаметно налучила. Из потайка годов проскольки ей живили монопольки, покуль она не разнялась и не звалила с ног Михася. Не уже помру и стану трупом. Згнию в земле никчемным струпом. Сперша Михал перемагался. І той хворобі не давався, а потім кинувся і у лекі. Больш самотужної аптеки. Пів жолки розної трави. Да не полепшив свої справи. Кого просить? Кому молиться? І як від смерті боронитися? До доктору уже по часі возили хворого Михася. А лихо боль своє занози глибей у тіло запускала. І уже з тих ліків толку мало. Жить! Жить хочу! Прець тіні змроку! Там серцю тяжко, темно в оку. Якая гэта недоречность? Хіба я жив у вечность? Вечность! Ляжить Михал, мовкливий, смутний. І в очі вицвілі й мутні, глядять тужливо і маркотно. У глиб душі глядять гаротно. Як почуваєшся, Михалі? Мацуюся, браті, з мала-маля. А день який? Ех, день хороший. Почти б тепер, брат, на пороші. Так, брат, пойду, да ти вернуся. Якраз потраплю до Петруся в терабяжі під криш хвойовий. Ну, вже і пойдеш. Не, брат, дудки, об тим поході немай чутки. Я ще походиш за сахою, і над власною землею ти попотієш, і немало. На картах бабка мені казала. На паровозі без білета чхав до Баранович до Швєта. В Барановичах налучився кондуктор добрий. І он згодівся довезти у Вільно мене сходно. І тут здихнув я більш свободно. Ото панов, о Боже милый, які гладкі хрили, які вуси і бороди. Поставить би їх у городи, ні вірабії, ні ворони не смели б сісти на загони.
А узять паненок аж ножаюць і ходяць, долу не чапаюць. Так лёгка, плытка, далікатна, як бы матыль той акуратна. Ды што рабіць дачушкам бруку? У гэтым іх уся навука. А растуць як краскі ў добрай долі. Не трэба ісці з серпом на поле, дзе праца ўсю красу знімае, ржышча ногі прабівае. Памалу стаў я разглядацца. А што, няма чаго баяцца. І трохі карк я падымаю, на крамах вывіскі чытаю. І тут, як толькі азірнуўся, гляджу, у кут глухі упхнуўся. Бадай ты спрахла, дзе ж дарога? На гвалт крычы гарадавога. І з пераулачка глухога іду шукаць гарадавога. А вось і ён. Стаіць плячысты і погляд кідае празрысты. Стаіць, як той пастух над статкам і наглядае за парадкам. Скажыце, як мне ў банк папасці? Мне па зямельнай трэба часці. А вось як пойдзеш чалавеча таму касцёлу на сустрэчу, ты правай вуліцы трымайся, а там другога запытайся. Зрабіўшы 2-3 павароты, людзей спытаўшы раз моў соты, спыніўся ўрэшце каля банка, дзе ўсходы чыстыя, як шклянка. Праходжу ў дзверы, адчыняю, прашэнню скрутачку трымаю. А там, за доўгімі сталамі, у стол уткнуўшыся насамі, сядзяць пісцы, як гной у кучкі. Скрыпяць іх пёрцы, ходзяць ручкі. Чыноўнік буркнуў, што сярдзіта, як той япрук каля карыта. Але прашэнне ён прымае, насупіў бровы і чытае. А потым, лыпнуўшы вачыма, як бы на цёшчу ці айчыма, зноў у паперы ён уткнуўся. А дзядзька ваш не зварухнуўся. І тут чыноўнік не стрымаўся. Табе чаго тут? Запытаўся. Сярдзіты, поўны нецярпення. Наконт зямлі. Вось і прашэнне. Але чыноўнік злы спыняе. Не важна справа. Пачакае. Прыйдзе сюды праз 3 гадзіны. Праз 3 гадзіны? Ось навіны. Ось дзе выжыга, ось бізун. Бадай цябе забіў пярун. Чакай, да брат, ад хамолы. Няхай яму дасць Бог 3 скулы. І як не кляў я гэту п'яўку, ды мусіў даць рубля за спраўку. Ах, трэба ядаць іх псялытак. Сказаць жа гэта іх прыбытак. З зямлёю клопат ой вялікі. Прышлося ездзіць да хадыкі, ды вырушыць і галавою над гэтай справай грашавою. А колькі гэтай валакіты, і ўсе на грошы прагавіты. Таму рубель, таму 20, а ўсё няма ладу парадку. Вандруеш быў той чартавіцы. Ці дурань сам, ці ўсе дурніцы, ці проста кпяць цябе дурнога, бо ты не ведаеш нічога, а толькі грошы выцягаюць. Але на грош не памагаюць. Ці даш зямля табе збавенне ад злога панскага насення? З адным расватаешся тут, там у другі залазь хамут. Паны ж розныя чынушы і там патрапяць выбіць душы, павыцягваць з цябе жылы, бо ты без права і без сілы. Але раз ты наважыў дзела,
Иди, становка, ровно, смело. Иди назад, не оглядайся. И на других не покладайся. Скажите, як не в банк попасти? Мне поземельное треба части. Ты правой улице тримайся, а там другого запытайся. А вам, сынки мои любые, не век сидеть на моей шее. Пора подумать, небожатки, як жить без батьки и без матки. Бо их житё не вечно в свете. Вось тут глуздом поворушить. Так треба грунт меть под ногами, каб не бодяться батраками. Які ж то грунт, земля, наука, але не панская принука. Згине 10 лет у тым сусветным праху смерти, як бы и не жил на гэтым свете. Помру я, Ганна. От то лихо дайшов до дна своего келиха. Ці мало люди так хварели. Хварели годы, не недели. Таких здарэнняў вельми много, але очуньвали нічога. И ты, дасть Бог, на ноги станешь. Перойди лихо, очуняешь. Житё. Да что житё такое? Эх, глупство. Глупство всё пустое. Бо небо жорстко, небо глухо. И не преклонить своего уха, хоть ты проси, хоть ты моли, хоть груди рви и сердце выни, ты не кранешь его твердыни. И оно далеко от земли, и оно затято. Бо не моя. И оно маукливое, бо пустое. Ты познаешь меня, Михаська? Уздымать мне в очи тяжко. А это кто? Я. Ганна, мати, ратунку дайте мне, о, брате, ратуй мене, ратуйте, детки, сльоза полын, болючие едки на моих вочках выступая. Антоська, родный мой, канаю, перегорел, отстал, зникаю.
Веди, Штырей. Веди один. Як лепший брат. Як родный сын. Бог не судил мне бачить воли. И кидать зерня в свои роли. Земля. Земля. Туды. Туды, брат. Будуй ее. Ты дай ей выгляд. На новый лад. Как жить на ново. Не кидай их. Ты ж не кохаешь своего полюбовника. Быть разом с ним, это мой обовязок. Заблытанные линии дворцовых историй кохания. Сватание короля в Англии провалилось. Вам и деткам вашим это несе новой надеи в королевстве. Что ты наробил, Эр? За все, что ты возьмешься, ты губишь. Для меня иногда тверьми тяжко. Но ты будешь слухаться. Коли Эрик потребует только послушенства, я завсёды послухмяная рабы. Спектакль Національного академічного театру ім'я Янки Купали. Ерик 14 на Білорусь 3.